У сям'і Маркевіч сёння асаблівы дзень. Маці Анастасія заканчвае апошнія падрыхтоўкі перад важным мерапрыемствам. Разам з мужам яна выхоўвае 5 дзяцей. Галоўны прынцып у іх сям'і патрабавальнасць і павага да асобы кожнага, а таксама не забываць размаўляць і чуць. Мацярынская любоў не застаецца незаўважанай на дзяржаўным узроўні. Сёння Анастасію і яшчэ 13 выдатных прадстаўніц жаночага полу узнагароджваюць ордэнам маці. У кожнай з іх свая гісторыя, свой лёс і як мінімум 5 дзяцей. Усяго ў Гомельскай вобласці амаль 19,5 тысяч шматдзетных сем'яў. У дзень маці па ўсёй краіне праходзяць розныя мерапрыемствы. Каля 350 жанчын павіншавала з днём маці Гомельскае абласное аб'яднанне прафсаюзаў. Сярод іх работніцы розных галін эканомікі. Характэрна, што дзень маці адзначаецца разам з рэлігійным святам Пакроў Прасвятой Багародзіцы. Лічыцца, што ў Іерусаліме цудоўным чынам Багародзіца явіла сябе. Падчас набажэнства многія людзі убачылі ў небе маці Божую, якая пакрывала ўсіх людзей, імкнучыся абараніць усіх дзяцей Божых. Матчына любоў была і застаецца надзейнай, магутнай сілай, апорай духоўнасці, інтэлекту, здзяйсненняў. Мама заўсёды карысталася высокім аўтарытэтам у сям'і і грамадстве. Сёння як ніколі важна павышаць прэстыж сямейных каштоўнасцяў і ідэалаў.